Вольга Карпушонак склала скаргу на імя кіраўніка парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, у якой, акрамя абвінавачанняў, пералічыла імёны працаўнікоў народнага антыкрызіснага ўправлення, якія нібыта маюць ці мелі інтымныя стасункі з Павлом Матушкам. Палітык у сваім тэлеграм-канале заявіў, што гэткія дзеянні скіраваныя на дыскрэдытацыю дэмакратычных сілаў. Акрамя таго, стала вядома, што прэтэнзіі да Латушкі жанчына скіравала і ў праваахоўныя органы Польшчы ды Іспаніі. Кіраўнік НАУ падаў пазоў на Карпушонак у акруговы суд Варшавы ў справе абароны годнасці, а аб'яднаны пераходны кабінет выказаў поўны давер Павлу Латушку, падкрэсліўшы, што Вольга Карпушонак дасюль не падала ніякіх доказаў сваім словам і заклікаў грамадзянскую супольнасць падтрымаць кіраўніка НАУ. А ў нашай студыі знаходзіцца намеснік кіраўніка НАУ Артём Брухан. Вечар добры вам і разам з тым таксама спікер каардынацыйнай рады. З гэтага бадай, што і пачнем з апошняга пра Вольгу Карпушонак, што стала вядома. З каардынацыйнай рады паведамляюць, што цяпер прадаследавалі яе дзейнасць у КР у якасці чальца, і нібыта цягам апошніх месяцаў яе быў нетыповы узрост актыўнасці, што да цікаўлення дакументамі, да якіх яна мела доступ, і аховам дакументы, як працуе каардынацыйная рада. Ну і на дадзены момант, паводле паведамлення, цяпер доступ Вольгі Карпушонак да рэсурсаў КР часова абмежаваны да ўдакладнення сітуацыі з ёй. То бок, спадар Артём, вы еще удакладняеце з ёй сітуацыю, то бок яшчэ няма яснасці, бо вось офіс Тихановскай заявіў, што канкрэтна дзейнічае паводле спецслужбаў КДБ. Я сыходжу з таго, што ў нас ёсць статут і рэгламент каардынацыйнай рады. Згодна з рэгламентам, проста так, без рашэння каардынацыйнай рады прыняць нейкія дзеянні немагчыма. Гэта хутчэй тэхнічныя дзеянні сакратарыята, якія проста забяспечылі бяспеку працоўнай прасторы на дыску каардынацыйнай рады. Але з пункту гледжання таго, што адбываецца, асабіста для мяне відавочна, гэта ўсё дзейнасць спецыяльных службаў рэжыму Лукашэнкі. Давайце паглядзім на парадак дзеянняў. І пачалося, нават, калі, можа, вы памятаеце, была прэсавая канферэнцыя, я і Павел Латушка, мы давалі прэсавую канферэнцыю, дзе папярэджвалі пра тое, што, анансавалі фактычна, папярэджвалі пра тое, што будуць вельмі моцныя атакі рэжыму Лукашэнкі на дэмакратычныя сілы, у тым ліку на нашу каманду. Вось гэта адбываецца. І тыя закіды, якія робіць Вольга Карпушонак, яны бездоказныя, яны хлуслівыя, гэта абвінавачванні на пустым месцы. Галоўная мэта якіх дыскрэдытаваць лідараў дэмакратычных сіл, дыскрэдытаваць інстытуты і фактычна проста інфармацыйную прастору насыціць скандаламі. Гэта проста мэта дыскрэдытацыі. Доказаў не прадстаўлена і не будзе прадстаўлена, бо іх не можа быць. Ну, але разбіральніцтва, я так разумею, ўсё роўна адбылося паводле закідаў спадарні Вольгі Карпушонак. Адбылася нарада фракцыі, на якую яна прыйшла, дзе была размова, і па выніках нарада фракцыі ў каардынацыйнай радзе, на якую яна прыйшла онлайн. Так, яна была онлайн. Гэта было ў пятніцу. Адбылася нарада фракцыі. Па выніках гэтай нарады я магу для сябе зрабіць адзіны вынік, што яна, на жаль, з'яўляецца інструментам спецслужбаў. Яна знаходзіцца ці пад псіхалагічным, ці нават пад фізічным кантролем спецслужбаў, бо яна адмовілася нават паказаць 360 градусаў памяшканні, у якім яна знаходзіцца, аргументуючы тым, што яна баіцца. Але для мяне гэта відавочна, што хтосьці там знаходзіўся. Дарэчы, чаліня яе фракцыі, кіраўніца яе фракцыі Тацяна Мартынова таксама ўпэўнена ў гэтым, што яна знаходзіцца пад кантролем. Фактычна, на нарадзе фракцыі я выказаў сваё меркаванне, што мне вельмі жаль, што Вольгу выкарыстоўваюць як інструмент. Яна кажа гэтыя рэчы пад уплывам спецыяльных службаў. Гэта кампанія па дыскрэдытацыі інстытутаў і лідараў дэмакратычных сілаў. Добра, давайце пакуль тады з Карпушонак адкладзем у бок. А ўласна, можа, дзеля гэтага Карпушонак эта справа і з'явілася, каб пра Котава менш пытанняў мы задавалі, у тым ліку журналісты. Так, на дадзены момант, уражанне, што сям'я актыўна шукае Анатоля Котава. Я нагадаю, это ўжо другі тыдзень пайшоў яго знікнення, паехаў у Турцыю і знік. Апошні, што вядома, што на кацеры з Трабзона, так, ён накіраваўся па Чорнаму мору ў бок Расіі. Не адзін. Ну і фонд спартовай салідарнасці, буйныя спартовыя арганізацыі таксама звярнуліся да афіцыйнага Стамбула з заклікам паспрыяць, высветліць, якія версіі падзей у КР. Ведаеце, Анатоль Котаў не быў чальцом КР, таму я тут магу толькі асабіста як чалавек спекуляваць на гэтую тэму, але я магу сказаць адное, што
усе гэтыя знікненні, усе гэтыя дзеянні я не магу выключаць, што яны звязаныя таксама з дзейнасцю спецыяльных службаў рэжыму Лукашэнкі. Бо надта шмат апошнім часам адбываецца рэчаў, за якімі потым вылазяць інфармацыя пра то, што ці там нейкі супрацоўнік КДБ, ці там нейкая арганізацыя, і ўсё гэта сведчыць пра тое, што яны вельмі моцна актывізаваліся. Я не ведаю, што адбываецца з Анатоліем Котам, не хачу далей спекуляваць, але я дапускаю, што і за гэтым кейсам таксама ёсць. Яны там, можа, і актывізаваліся, так? Мы можам гадаць, якія прычыны, ці у вас ёсць, можа, адказ, чаму менавіта? У меня няма адказу, у меня есть зноў спекуляцыя. Я лічу, што гэтая актывізацыя па знішчэнні рэпутацыі дэмакратычных інстытутаў звязана з тым, што рэжым Лукашэнкі патэнцыйна будзе гатовы распачаць нейкі дыялог з дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Але бок дыялогу ён хоча абіраць удзельнікаў гэтага дыялогу. То бок адсеиваюць, умоўна кажучы, інстытуты, аб'яднаны пераходны кабінет і каардынацыйную раду. Ну, што тут прызнацца, былі нагоды для гэтага, і хто не ведаў з дэмакратычных сілаў з вас, так, которые стваралі гэтыя структуры, што спецслужбы будуць атакаваць, будуць ціснуць, будуць шантажаваць, будуць націскаць на сваякоў, так, будуць шукаць слабыя месцы, пункты і гэтак далей. Чамусьці вас навучыла, бо мы ж уже пыталіся таксама і па выніках Мельнікавай, которая таксама з дакументамі ў выніку так знікла і невядома, таксама мела да апошняга доступ да ўсёй дакументацыі, так. Якія ўрокі з гэтага былі зробленыя? Таму што мы бачым, што атака на латушку, а латушка лічы адразу дзве з трох структураў. Так? Это і НАУ, і каардынацыйная рада, фактычна. Так? Это вы там спікерам і фракцыя найбольшая, таксама латушка. То бок, элімінуючы латушку, адсейваеш палову дэмакратычных сілаў. Так? То што гэта тады за сілы, калі ўсё вакол адной асобы завязана? Не завязана вокал адной асобы, бо гэта інстытуцыйная, каардынацыйная рада, гэта інстытуцыя, якая калектыўная, да, у нас ёсць лідар фракцыі. Але такая, якая ёсць. Лідар фракцыі, мы выказалі, нашая фракцыя, цалкам давер і падтрымку, але, то бок яго, як вы сказалі, элімінуючы, не можа рэжым элімінаваць. Уже колькі спрабуе, але не адбываецца. Я ўпэўнены, што нічога не атрымаецца. Я ведаю асабіста па Палыча вельмі добра. Не атрымаецца. Ён будзе далей змагацца, будзе далей бароцца з гэтым рэжымам, але вяртаючыся да структуру, паўтаруся, гэта калектыўны орган, і адзін чалавек, не гледжачы нават на свой палітычны, вельмі моцны ўплыў, структуру не знішчаць. То бок нават рэжым, спрабуючы проста дыскрэдытаваць адзінага чалавека, ён не разумее, што ён не зможа знішчыць інстытут. Рэпутацыйна можа ўдарыць, але не, так не працуе. Але знікаюць людзі. Трэцяя ўжо асоба. Мы не ведаем, што з Карпушонак, Вольгай, таксама як і пра Котава і Мельнікава, апроч таго толькі, што яна... Гэта тое, што знікаюць людзі, сведчыць пра тое, што спецыяльныя службы не грыбуюцца самымі жорсткімі метадамі. Добра, а заўтра вы знікнеце. Што зрабіць, каб вы заўтра не знікнулі? Вось тут пытанне. Мы знаходзімся з вамі на тэрыторыі Польшы. Мы з вамі знаходзімся на тэрыторыі Польшы. Я спадзяюся, што польская дзяржава, вось нават мы да гэтага глядзелі рэпартаж, што польскага грамадзяніна затрымалі на тэрыторыі Беларусі. Я думаю, што польская дзяржава ў стане забяспечыць бяспеку да тых людзей, якія знаходзяцца тут, якія вымушаны з'ехаць былі ў Польшу па палітычных падставах. І я спадзяюся, што ўсё будзе добра ў гэтым сэнсе. А што тычыцца псіхалагічнага ціску народных, трэба трымаць строй, як кажуць. Проста, каб мы ведалі, якім чынам Мельнікаву выманілі, так, і все это зрэалізавалі, якім чынам Котава, як націснулі на Карпушонак, якая проста схема, як спецслужбы працуюць? Мы ж не ведаем. Розныя могуць быць падыходы. Шантаж, запалохванне, ціск праз роду. Вас жа шантажавалі, вы паведамлялі таксама СМС. Не пракаціла. Зразумела, розныя людзі, ёсць розны стан псіхалагічны, і я думаю, што розныя слабыя месцы шукаюць. Шантажаваць кагосьці атрымалася, кагосьці не. Вось, напрыклад, калі не атрымоўваецца шантажаваць, будуць знішчаць рэпутацыйна. Дарэчы, што з рэпутацыяй, як і ПАРЭ АБСЕ, так, як польскія вашыя партнёры, як іншыя еўрапейскія адрэагавалі? Парламенцкая асамблея Рады Еўропы не разглядае юрыдычныя падыходы. Вось такія лісты, яны нават не будуць разглядацца на нейкіх камітэтах, бо, зразумела, гэта проста меркаванне чалавека, бездоказнае укід. Не будзе ніякіх разбіральніцтваў у межах ПАРЭ, бо гэта проста вось такі інфармацыйны уброс, укід, які нічога не варты.